Ну что, за мной? Дзень добры, панове! Ішоў гэта я ішоў і дайшоў да места Браслаў, што знаходзіцца ў Віцебскай вобласці, Рэспубліка Беларусь. Калісьці даўным-даўно вось тут, у гэтых мясцінах, на востраве быў горад. І правіў гэтым горадам князь Дзівін, ну, разам з жонкаю сваёю, з друйкаю. І вось у іх, кажуць, была дачка, прыгажуня, дрыва, во. І вось кажуць, што гэтая дачка іхня была вельмі прыгожая, але надта ж капрызная, ну такая нотная была дзеўка. І вось так трэба было здарыцца, што вось у гэтую капрызную дзяўчыну закахаліся 3 родныя браты. Уяўляеце? Але яна так носам пакруціла, павяла і кажа: не, я пайду замуж толькі за таго, хто у сваім суперніку меч пакіне. І вось браты пачалі сварыцца паміж сабою. Мала таго, 2 браты, Снут і Ноў, вырашылі забіць свайго 3-го брата Браса. І вось падсцерэглі яны яго вечарам на сцежачцы. Глядь, ідзе чалавек нейкі, напалены на гэта чалавека і забілі. Але яны разумелі, што ў жывых павінен застацца толькі адзін. І пачалі тады біцца удвух. І здарылася так, што адзін другога забілі. Але на самай справе 2 браты, Снут і Ноў, забілі не Браса, а забілі слугу яго. Брас застаўся жывым. І вось калі Брас даведаўся аб ўсёй гэтай гісторыі, то ён сказаў: эх ты, дрэнная ты, злая ты дзяўчына, не хачу я з табою жыць. Развярнуўся і пайшоў, а яна засталася адна. Было ў яе 3 жаніхі, а не засталося аніводнага. І вось ад гэтай унутранай злобы яна падышла да возера і кінулася ў ваду і ўтапілася. А праз некаторы час загінуў у баях яе бацька, пасля памёрла маці, і горадам пачаў тады правіць менавіта гэты хлопец Брас. І вось кажуць, менавіта ў гонар яго гэты горад і завецца Браслаў. Ну што, панове, пойдзем паглядзім? Можа, ёсць тут больш аптымістычныя гісторыі, ну, скажем так, больш жыццясцвярджальныя. За мной? Ува ўсіх Браслаў атаясамляецца з браслаўскімі азёрамі. Я тут не ўпершыню, а ўпершыню Браслаў згадваецца ў летапісах Быхаўца і ў хроніцы Стрыйкоўскага ў 1065 годзе. Але дакладна вядома, што яшчэ ў 8 стагоддзі вось тут, сярод вось гэтых бяскрайніх азёр, на вось гэтай зямлі жылі людзі. Карацей, першапраходцамі, не, першапраплаўцамі былі крывічы і ладгалы. Крывічы – гэта нашы з вамі продкі, а вось ладгалы – гэта продкі нашых з вамі паўночных суседзяў латышоў. І крывічы, Прывітанне. і ладгалы, і ладгалы Ну, лабас рытас. жылі паміж сабою мірна. Жылі яны ў драўляных хатках, займаліся, ну, земляробствам, паляваннем, ну і лавілі ў азёрах рыбку. Ну, продкаў тых рыбак, якіх ловяць зараз мясцовыя жыхары. І вось ладгалаў, крывічоў і ўсіх астатніх, хто жыў на гэтых землях, як курачка бярэ пад сваё крыло цыплянятак, узяў пад сваю апеку полацкі князь, унук Рагнеды і Ўладзіміра Брачыслаў Ізяслававіч. Брачыслаў Ізяслававіч быў слаўным князем, ваяром. Ён перыядычна хадзіў на Новгарад, узяў Кіеў, валадарыў у Кіеве. Ну,
Праўда, нядоўга валадарыў так, таму што больш за ўсё яго турбавала полацкае княства, вотчына прадзеда Рагвалода. І ён усяляк стараўся пашырыць межы гэта княства і як след іх абараніць. І вось гэтае паселішча, якое знаходзілася на паўночнай мяжы полацкага княства, Брачыслаў Ізяслававіч вырашыў зрабіць абарончым фарпостам. Для гэтага, дарэчы, былі ўсе падставы. Паселішча з усіх бакоў акружалі азёры і рэкі. І заставалася толькі адно – пабудаваць вось тут моцную крэпасць, пасадзіць у яе добрых ваяроў-памежнікаў, і тады не страшны аніякі вораг. 3, 4. Нам не страшны шэры воўк, і татары, крыжакі, не падыдуць больш сюды. Гэ-гэ-гэ-гэ-гэ. І вось на гэтым месцы было вырашана пабудаваць першыя драўляныя сцены. І калі горад вытрымаў не адну аблогу, то было вырашана пабудаваць вось тут замак. Спачатку драўляны, а пасля з цэглы. Але ад таго замка анічога не засталося. Адна толькі замкавая гара і вось гэты камень. Я думаю, што менавіта вось такія валуны і ляжалі ў падмурку таго старога цаглянага замка. Кажуць яшчэ, што мястэчка Браслаў названа ў гонар князя Брачыслава Ізяслававіча. І раней Браслаў называўся не проста Браслаў, а Браслаў літоўскі. Ну, каб адрозніць ад другога Браслава, ад Браслава Падольска. Таму што ён тады быў, не наш, украінскі. Браслаў раней быў нават цэнтрам намесніцтва, пасля цэнтрам староцтва, пасля цэнтрам павета, а цяпер межы крышку так паменшыліся, і гэта проста цэнтр Браслаўскага раёна. З лёгкай рукі Брачыслава Ізяслававіча Браславам валодалі доўгі час выключна вялікія князі. У 14 стагоддзі вялікі князь Гедымін падараваў Браслаў свайму малодшаму сыну Яўмуту, а той у свой час свайму племянніку Свідрыгайлу. Свідрыгайла, дарэчы, калі стаў вялікім князем літоўскім, то ён працягваў тыя традыцыі, якія заклаў Вітаўт Вялікі. Ён змагаўся за незалежнасць вялікага княства літоўскага. А вось яго стрыечны брат, родны брат Вітаўта, Жыгімонт Кейстутавіч, думаў зусім па-іншаму. І вось калі Жыгімонт Кейстутавіч пры дапамозе палякаў стаў уладарыць у вялікім княстве літоўскім, то Свідрыгайла з гэтым пагадзіцца ніяк не мог. І вось у 1434 годзе князь Свідрыгайла вось тут у Браславе сабраў сваё войска. Акрамя беларускай шляхты, на баку Свідрыгайлы выступілі і яго саюзнікі, лівонцы і татары. І вось кажуць, што перад бітваю у іх было некалькі тут дзён, і яны вось, мабыць, тут ля гэтага возера лавілі на вуду рыбу. А пасля, едучы на поле бітвы, яны доўга спрачаліся адзін з адным, хто ж з іх усё ж такі злавіў самую-самую, вось великую, это великая занадта. О, хто з іх зловіў самую вось такую вялізную рыбіну? Гісторыя нам кажа аб тым, што ў гэтай бітве Жыгімонт Кейстутавіч поўнасцю разбіў войска Свідрыгайлы. Але па самых неверагодных чутках, кажуць, разбіў ён іх таму Свідрыгайлу, што ваяры думалі не аб тым, як там разбіць Жыгімонта, а аб тым, каб збегчы хутчэй з поля бітвы і недзе так у чароціку
пабыць сам-насам з сабою, з вудаю і цягаць з возера карасёў. 1500 год прынёс Браславу тое, аб чым на той час марыў кожны сябе паважаючы горад – Магдебургскае права. І надаў гэтую прывілею Браславу Александр Ягеллончык. Менавіта яму на той час Браслаў і належаў. А вось пасля смерці Александра Браслаў перайшоў да ягонай жонкі Алены, да дачкі маскоўскага цара Івана III. Алена была вельмі набажнаю жанчынай, і на замкавай гары яна заснавала жаночы манастыр. Дарэчы, у Браславе быў не толькі жаночы манастыр, а яшчэ і мужчынскі, які ўзнік тут крышку раней за жаночы, але звестак аб ім я, на жаль, ніякіх не знайшоў. Пра трагічную смерць Алены у 37-гадовым узросце ходзіць вельмі шмат розных чутак. Памерла Алена у келлі манастыра, які сама і заснавала. Але кажу, што памерла яна не сваёю уласнай смерцю. Яе атруцілі. І атруцілі Радзівілы. Да Радзівілаў дайшла чутка, быццам бы Алена хоча з'ехаць назад у Маскву. І разам з ёю тады адыдуць да маскоўскай дзяржавы і землі, у тым ліку і Браслаў. Вядома, што гэта была б вялікая страта для Вялікакняства Літоўскага, але не меншай стратай была і смерць Алены, таму што Алена дбала ў княстве аб праваслаўных верніках. Фундатаркай вось гэтай браслаўскай царквы святога Успення Алена не была. Царква была пабудавана тут у 1897 годзе у стылі маскоўскага барока. 5 цыбулін на 8гранных барабанах, шматлікія аркі. І хто ведае, магчыма, той дойлід, які працаваў над эскізам царквы, ён вывучаў гісторыю Браслава і натхніўся вобразам Алены. Таму і царква ў яго атрымалася вось у такім у неарускім стылі. Зайшоўшы ў царкву святога Успення, я ўбачыў алтар неверагоднай прыгажосці. І я папрасіў у мясцовага бацюшкі, каб ён расказаў мне гісторыю гэтага дзівоснага алтара. І вось што распавёў айцец Анатоль. Иконостас в нашей церкви сохранился от его первого создания, то есть от открытия и освящения церкви он сохранился до сих пор. Есть сведения, что иконы Иисуса Христа, поместные иконы, и Божией Матери писал иконописец Киева. И они совершенно одинаковые с такими же иконами в Киево-Владимирском соборе. Существует даже такое мнение, это не утверждение, а мнение, что иконостасы у нашей церкви и в этом Владимирском соборе в Киеве совершенно одинаковые. Но это только мнение, еще никто это утверждение не подтвердил. Я не ведаю, якім чынам Браслаў пасля смерці Алены перайшоў да сапегаў, але менавіта яны сталі наступнымі уладарамі гэтага мястэчка. Пасля сапегаў тут уладарылі масальскія, пасля скумін-тышкевічы. Адным словам, хто тут толькі не уладарыў. А што тычыцца голай статыстыкі, дык у сярэдзіне 16 стагоддзя у Браславе было 5 вулачак і 110 дамоў. Між іншым, большая частка тых дамоў знаходзілася на вуліцы Вялікай, што пралягала ўздоўж возера Дрывяты. На той жа вуліцы, акрамя царквы, былі
касцёл, бальніца, сядзіба, 40 корчмаў. Карацей кажучы, жыццё тут вярцелася вакол вазёр. Хадзілі меркаванні, што менавіта вазёры перашкаджаюць гораду развівацца. Тым не менш, надышлі тыя часы, калі і ў Браславе з'явіўся свой уласны герб. І здарылася гэта ў 1792 годзе, калі мястэчка наведаў Станіслаў Аўгуст Панятоўскі, які і выдаў адпаведны загад. З тых часоў блакітны трохкутнік з вокам прадбачання, вокам боскага наканавання стаў сапраўдным сімвалам мястэчка. Калі царква ў Браславе пабудаваная ў псеўдарускім стылі, то касцёл Найсвяцейшай Паны Марыі мае ў сваім абліччы рысы неаготыкі. І пабудаваны гэты касцёл быў на месцы старога касцёлу у цэнтры Браслава ў 1897 годзе. Вось гэтая сцяна касцёлу засталася яшчэ ад старога храма. І выканана яна ў стылі разынкавай муроўкі. Дарэчы, мясцовыя жыхары сцвярджаюць, што ў сутарэннях касцёла ёсць падземны ход, які вядзе да замкавай гары і да палаца, што ў Бальмонтах. І вось расказвалі, што адзін дзядзька мясцовы вырашыў прайсці па гэтым падземным ходзе, але там ён сустрэў жанчыну з сабакам, якая сцерагла куфар са скарбам. І вось і пасля гэтага туды баяцца спускацца. Дарэчы, аб скарбах. Кажуць, што падчас вайны з французамі салдаты напалеонаўскага войску скрыні з нарабаваным дабром, які ўжо не маглі з сабою цягнуць, вырашылі закапаць вось тут, ля возера. І вось як толькі французы адышлі з Браслава, то мясцовыя жыхары адразу ж з рыдлёўкамі ў руках кінуліся адкапываць гэтае дабро. Але толькі яны падышлі да берага, як бераг перад імі адразу ператварыўся ў багну. Паглядзелі яны адзін аднаго, зразумелі, што лавіць тут больш няма чаго, і разышліся па хатах. Але вось думаю, а можа, не дарэмна разышліся, а? Уявіце сабе, што вы мэр горада. І вам сказалі, што ваш горад хочуць зрабіць цэнтрам павета. Што б вы адразу пачалі рабіць? Правільна, адбудоўваць цэнтр горада і адбудаваць яго так, каб нават недзе так, праз гадкоў 100 вам за гэта сорамна не было. Вось так здарылася і ў Браславе. У 20-е гады мінулага стагоддзя сюды быў запрошаны архітэктар з Вільні Юліуш Клос. І той распачаў тут будаўніцтва. Былі выдзеленыя грошы з казны і былі пабудаваныя розныя дамы. І да гэтага часу ў цэнтры горада стаіць вось гэты калодзежны шацёр. Амаль ужо 100 гадоў. І хаця з дня смерці гэта чалавека прайшло шмат гадоў, памятаюць у Браславе аб ім і па сённяшні дзень. Можа таму, што калі ён прыехаў у Браслаў, то на свае ўласныя грошы пабудаваў бальніцу, будынак якой захаваўся і па сённяшні дзень. Але думаю, што не. Проста гэта быў лекар ад Бога, і імя яму Станіслаў Нарбут. Гістарычная даведка, інфармацыя да роздуму. Станіслаў Нарбут, урач, нарадзіўся ў
у 1853 годзе. Паходзіў са шляхецкага беларускага роду герба-тромбы. Бацька Тэадор Нарбут, вядомы гісторык, удзельнік паўстанняў супраць царызму 1831 і 1863 гадоў. Адукацыя. Віленская класічная гімназія, Баварскі універсітэт у Мюнхене, Дэрбскі універсітэт. Абараніў доктарскую дысертацыю, прысвечаную вывучэння каўтуна. У 1904 годзе пераехаў у Браслаў, дзе на ўласныя сродкі пабудаваў бальніцу. Меў 4 дзяцей. У гады Першай сусветнай вайны узначальваў лазарэт на паўночна-заходнім фронце, узнагароджаны ордэнам святога Станіслава 3-й ступені. Памёр у 1926 годзе, пахаваны на замкавай гары ў Браславе. Мэтанакіраваны, чуллівы, таленавіты, без усялякіх чутак, доктар ад Бога. Доктар Нарбут дапамагаў усім без выключэння. Калі ў чалавека не было грошай, каб заплаціць за лячэнне, то ён яго лячыў дарэмна. Ён лячыў і багатых, і бедных, і сялян, і гараджан, а падчас грамадзянскай вайны ён не дзеліў салдат на нашых і вашых, а лячыў аднолькава і чырвоных, і белых. Цікава тое, што мясцовыя ўлады не хацелі прыймаць Станіслава Нарбута на пасаду лекара, аргументаваўшы гэта тым, што ён не рускага паходжання, што ён католік. А яшчэ больш цікава тое, што калі сюды прыйшлі палякі, то они таксама да Станіслава ставіліся з насцярогаю, называючы яго рускім чыноўнікам. Але Нарбут не звяртаў на гэта аніякую ўвагу. Акрамя лекарскай дзейнасці, ён яшчэ і выдаваў у Браславе газету «Дух Браслава», а яшчэ ён узначальваў добраахвочую пажарную ахову і быў акторам і рэжысёрам аматарскага тэатра. Памёр Станіслаў Нарбут ва ўзросце 73 гадоў. Правесці яго ў апошні шлях прыйшлі ўсе мясцовыя жыхары. Пахавалі доктара Нарбута на замкавай гары, дзе ён часта любіў адпачываць. Мясцовыя жыхары ахвяравалі яму грошы на вось гэты помнік. Кажуць, што ў склепе магільным побач з труною стаіць стол, на якім ляжаць розныя лекі і кніга рэцэптаў доктара Нарбута. Станіслаў Нарбут усё сваё жыццё працаваў над вынаходніцтвам мікстуры такой, дзякуючы якой людзі маглі жыць да 100 год не хварэючы і не стареючы. Такі вось эліксір маладосці. І кажуць, што напрыканцы жыцця ён вынайшаў гэты эліксір, але выкарыстаць яго не паспеў. Навукоўцамі даказана, што калакольны звон лекуе, ён забівае бактэрыі. І лекуе гэты звон не толькі цела, але і душу. І вось тут, у Браславе, я пазнаёміўся са званаром Андреем. Знаёмцеся, калі ласка. Большинство современных людей считают, что звон – это призыв к богослужению. И только. Но я, как человек, который знаком с этим делом изнутри, могу сказать, что звон обязательно должен быть наполнен. И мы, православные люди, заполняем звон молитвой. Потому что то, что находится у человека в сердце и в уме, именно то и разносит колокол в окружающее пространство. Были многочисленные попытки изменить с помощью современных механизмов звон, то есть сделать его без участия человека. И все эти попытки заканчиваются тем, что звон превращается в абсолютно пустой звон, ничем не наполненный, обыкновенное механическое лязгание. И поэтому я рад, что я причастен к тому, что красота и гармония православного звона разносится над славным городом Браслав.
І нясецца гэты калакольны звон, адбіваецца рэхам у браслаўскіх азёрах і нясецца далей над нашай роднаю беларускаю зямлёю, над лясамі, над палямі, далёка-далёка. Пайду і я далёка-далёка, каб сустрэцца з вамі у іншым месцы у той жа час. Да пабачэння!